Першая беларуская трэвел-блогерка з'явілася ў 18 стагоддзі, а яе жыццё было круцейшым за любы серыял. Яе звалі Саламея Русецкая-Пільштынова, першая пісьменніца-белетрыстка і падарожніца з ВКЛ. У 13 гадоў замуж за немца, у 15 ужо маці, а пасля жыццё ў Стамбуле, Нясвіжы, Пецярбургу і нават Сафіі. Яна без адукацыі медыка лячыла багатую эліту, выдаляла катаракту і нават лячыла расійскую імператрыцу. У яе мемуарах чуткі, плёткі і сапраўдныя трыллеры. Яна пісала пра вампіраў, змовы і вядзьмарства. Купіла ў Турцыі палонных афіцэраў і з адным з іх пабралася шлюбам. Але праз некалькі гадоў кінула яго і працягнула падарожнічаць. У 1760 яна адправілася ў Палесціну і бясследна знікла. Можа, гэта яна так задумала, бо інтрыгі яна любіла. Ці ведалі вы пра такую жанчыну? Дзяліцеся ў каментарыях і абавязкова падпісвайцесь на наш YouTube канал «Так і было» з спасылкай у профілі.